рэжымы разумеюць толькі мову сілы. Да чаго прывяла сітуацыя з Расіяй, калі ўсе ў 2014 годзе прыплюшчылі вочы, у тым ліку і буйныя заходнія краіны, і гэта прывяло да поўнамаштабнай агрэсіі Расіі супраць Украіны пры дапамозе рэжыму Лукашэнкі. Давайте вернемся ў 2020 год, калі ў 2020 годзе была бы мэта проактыўнай, а не рэактыўнай стратэгіі захада, і зараз бы ў Беларусі быў дэмакратычны ўрад, ці магчыма была бы вайна? Ці магчыма она мела бы такія жудасныя негатыўныя наступствы для украінскага народа, для ўвогуле Еўропы? Не, зараз у Еўропа вымушана выдаткоўваць десяткі, сотні мільярдаў на вырашэнне гэтай праблемы. А можа лепш было тады дапамагчы нам вырашыць гэтую праблему ўнутры Беларусі? Таму стратэгія не саступаць. Галоўная мэта гэта ліквідаваць гэты рэжым. І давайте будем рэалістамі, а не ідэалістамі. Што Лукашенко спыніць падтрымку Расіі ў вайне супраць Украіны? Не спыніць. Што Лукашенко спыніць міграцыйную вайну? Не спыніць. Што за гэта адменяць санкцыі? Не адменяць. Што Лукашенко спыніць рэпрэсіі? Не веру. Трэба дамагацца. Ён вызваліць усіх палітычных зняволеных. Дай Божа, ён вызваліць шмат. І мы за гэта вядзем барацьбу. І пра гэта таксама была мова падчас двухбаковых сустрэчаў. Але вызваліць ли он лідарах ваенных, тыя, якія селі па яго палітычна матываваным прысудам, якія перадавалі інфармацыю? Беларускіх партызан ён вызваліць? Не, вось давайте будем, таму толькі ліквідацыя рэжыма дазволіць нам іх вызваліць. Ад гэтай мэты, ад гэтай стратэгічнай мэты ні ў якім разе нельга адмаўляцца. Як бы цяжка і можа, прабачце, можа нейкі час гэта зойме, нам не прыйшлося гэтым займацца. Курск, прыклад. Все украинцам пропановали. Давайте поразумение, давайте погодимся, что весь мир подпишем. Украина показала, калі перавяла войну на тэрыторыю агрэсара, что все магчымае, толькі трэба мець волю, характар, сілу і весці гэтую барацьбу.